Александр Лукашук. Там, дзе няма цемнаты. Радыё Свабода. Як вашая прафесія журналіста паўплывала на вашае жыццё? Такое пытанне ў верасні 2022 году мне задалі на лекцыі, з якой я выступаў перад студэнтамі журналістыкі ў амерыканскім універсітэце. І я мусіў прызнацца, што не ведаю, як адказаць. У 2022 з'явілася даследаванне шчасця, якое брытанскія сацыёлагі правялі ў 3 дзясятках краін. У выніку склалі спіс заняткаў і жыццёвых сітуацыяў, якія робяць людзей найбольш шчаслівымі па меры ўбывання. Апошняе, 40-е месца ў спісе занялі хваробы, пакуты цела. А на 39-е, перад апошняе месца, рэспандэнты паставілі працу. Я прачытаў і жахнуўся. Маю веру ў чалавецтва вярнуў адзін таленавіты маладзейшы калега, якому я расказаў пра фронт перад студэнтамі. Журналістыка, сказаў ён, гэта не прафесія. А і праўда. Прынамсі, не толькі.